Гомельскому областному радио 80 год. Гаворыць Гомель. У эфіры праграма Гомельскому областному радио 80. Перад мікрафонам аўтар і вядучы яе Михаил Болсун. По-рознаму складваецца лёс людзей. Нехта адразу вызначае свой арыенцір, іншыя жыццёвыя абставіны пастаянна выпрабоўваюць на трываласць духу, чалавечую годнасць. І пранесці яе дастойна праз гады справа нялёгкая. Па розных шляхах-дарогах вадзіла жыццё і Фёдора Мікалаевіча Нікіфарова. Нарадзіўся і рос ён у вёсцы Вуглы на Рагачоўшчыне. Бацькі сяляне па тым часе лічыліся сераднякамі. З малых гадоў падлетак дапамагаў ім па гаспадарцы, вучыўся. І калі скончыў Рагачоўскі педагагічны тэхнікум, наркаматам асветы БСР быў накіраваны ў Ельскі раён, дзе працаваў дырэктарам школ, інструктарам-метадыстам раённага аддзела народнай адукацыі яе загадчыка. На гэтай пасадзе і застала Фёдора Мікалаевіча вайна. Рашэннем палескага абкома партыі ён быў пакінуты ў тыле для арганізацыі партызанскай барацьбы з нямецкімі акупантамі. Ваяваў у партызанскіх атрадах на Палесіі, а пазней у складзе першай будакашалёўскай брыгады, дзе быў камісарам атрада імя Чкалава. У 1946 годзе Фёдор Нікіфараў скончыў вышэйшую партыйную школу пры ЦК ВКПБ і пачалася яго праца ў партыйных і савецкіх органах. Загадчык аддзела абкама партыі, першы сакратар будакашалёўскага райкама КПБ, затым зноў абкам. Некаторы час быў на розных пасадах у спажывецкай кааперацыі. На гэтых старонках біяграфіі я спыняюся падрабязна толькі таму, што яны былі прыступкамі станаўлення характару, мужнасці і жыццёвага вопыту, якія так спатрэбіліся пазней. У 43 гады Фёдор Мікалаевіч узначаліў абласны камітэт радыёвяшчання і тэлебачання. Умовы для працы былі не з лепшых. Сам камітэт знаходзіўся на вуліцы Кірава, студыя радыё на Пушкіна у так званым паляўнічым доміку, студыя тэлебачання у будынку палаца культуры чыгуначнікаў. Гэта, па сутнасці, быў час станаўлення гомельскага тэлебачання. У кватэрах гараджан налічвалася толькі каля 2000 тэлевізараў, а вось радыё набывала развіццё хуткімі тэмпамі. У 1959 годзе у вобласці працавала ўжо 263 радыёвузлы. Было каля 200 000 радыёкропак, у 8 разоў больш, чым да Вялікай Адчыннай вайны. Жыццё патрабавала ад новага кіраўніка камітэта канцэнтрацыі намаганняў не толькі на творчых планах калектыву. Ішло будаўніцтва тэлецэнтра, тэлевізійнай вежы, затым адміністрацыйнага будынка камітэта. І кожны новы крок у развіцці тэлерадыёвяшчання прыносіў радасць і задавальненне. У 1960 годзе пачаў працаваць новы тэлецэнтр, што дазволіла ахапіць вяшчаннем тэрыторыю, на якой жыве большая частка насельніцтва вобласці. Праз 2 гады пачаліся пробныя перадачы па другой праграме. На пачатку іх упэўнены прыём ажыццяўляўся ў радыусе 8-20 кіламетраў, але хутка магчымасці перадатчыкаў былі значна павялічаны. Ішоў час, змяняліся творчыя тэхнічныя сілы на радыё і тэлебачанні, расла якасць перадач, адшукваліся новыя, больш цікавыя жанры і формы. Сталеў на новым месцы кіраўнік калектыву Фёдор Нікіфараў. Усе, каму давялося працаваць з ім, адзначаюць высокую патрабавальнасць да сябе і падначаленых. Ва ўсім любіў парадак, парушальнікам дысцыпліны спуску не даваў. І ў той жа час цаніў прафесійнае майстэрства людзей. У любым выпадку можна было з ім параіцца, атрымаць падтрымку і дапамогу. І людзі плацілі павагу. Высока ацаніла працоўныя ратныя справы Фёдора Нікіфарова і радзіма. Ён узнагароджаны ордэнамі чырвонага сцяга, айчыннай вайны другой ступені, 2 ордэнамі працоўнага чырвонага сцяга, медалямі. Фёдору Мікалаевічу было прысвоена таксама ганаровае званне «Заслужаны дзеяч культуры БССР».
Да апошніх дзён жыцця ён знаходзіўся ў страі, жыў клопатамі калектыву. Заходзіў у кабінеты, цікавіўся справамі, даваў парады. На 81-м годзе абарвалася жыццё гэтага працавітага, добрай душы чалавека. Але справа яго працягваецца, бо гісторыю абласнога рады без укладу Фёдора Нікіфарова уявіць цяжка. На гэтым наш эфірны час заканчваецца, і я, Михаил Болсун, развітваюся з вами. Усяго найлепшага, шаноўныя. Гомельскому областному радио 80 год.